Сёння ў дарослым інфекцыйным аддзяленні баранавіцкай гарбальніцы ўсяго 12 пацыентаў з вострымі рэспіраторнымі захворваннямі, ангінай і падазрэннямі на пнеўманію. Цяжкіх выпадкаў няма. Хотелось бы отметить, что, наверное, нынешняя ситуация сложилась благодаря иммунизации, проведенной в городе. Особенно хотелось бы отметить то, что грипп опасен не как сам, а его осложнение. И осложнение для пациентов группы риска. Это пациенты пожилого возраста, это пациенты, имеющие соматические какие-то заболевания, это дети до 3 лет, это беременные, больные сахарным диабетом. Наступствы захворвання на грып сапраўды не з прыемных: ациты, сінусіты, менінгіты, нефрыты, абвастрэнне хранічных захворванняў. Пры гэтым даказана, што прышчэпка — самы эфектыўны спосаб абароны арганізма ад грыпу. І абыходзіцца яна ў 12 разоў танней за яго лячэнне. Вось чаму штогод усё больш людзей звяртаецца да вакцынацыі. Если взять, что в 2009 году вакцинированных пациентов было всего лишь 10% по городу Барановичи, то на сегодняшний день вакцинация в городе Барановичи составляет 41%. Для сравнения, в Брестской области 40%. Усяго ў Брэсцкай вобласці прышчэпкі ад грыпу зрабілі больш за паўмільёна чалавек. Па прагнозах медыкаў, напрыканцы студзеня пад'ём захворванняў усё ж адбудзецца. А вось колькасць тых, хто захварэе на грып, будзе на сярэднім ці нават нізкім узроўні. І ўсё дзякуючы масавай вакцынацыі.